Грозны венгерскі клуб няўдала пачаў сезон і перад паездкай у Брэст змяніў галоўнага трэнера. Зразумела, веспрам вельмі хацеў спыніць шэраг няўдач у еўракубках менавіта ў гульні з мяшкоўцамі, якіх дагэтуль у афіцыйных сустрэчах яны нязменна перамагалі. Абедзве каманды з першых хвілін сустрэчы гулялі ў агрэсіўны атакуючы гандбол. Палявыя гульцы радавалі балельшчыкаў прыгожымі галамі, а варатары неверагоднымі сейвамі. На перапынак БГК пайшоў з перавагай у адзін мяч, які атрымалі ў выніку мудрагелістага кітка віда патэкі на апошняй секундзе. У сярэдзіне другой паловы матча гаспадары пляцоўкі стварылі сабе адрыў у 3 мячы і разлічвалі на перамогу. Але венгры рэзка змянілі тактыку гульні і не толькі зраўнялі лік, а і выйшлі наперад у адзін мяч. У БГК заставаўся выратавальны 7-метровы, аднак і ён не дапамог. Вопытны варатар гасцей Роланд Міклер адбіў мяч пасля кітка Дарка Джукіча. У выніку паражэння 28-29. Хутка 13 кастрычніка БГК правядзе ў Брэсце наступны матч у лізе чэмпіёнаў. Прыме іспанскую Барселону.